Добрый день! З вами краязнаўчы музей. І сёння мы прапануем вам другую серыю містычнага Браслава. А зараз зірніце на касцёл. Тут таксама ёсць аб чым распавесці. У касцёле нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі ёсць абраз Маткі Божай Валадаркі Азёр. І дзіўны цуд з ім звязаны. Калісьці, даўным-даўно, быў на возеры Неспіш манастыр. І згарэў ён ад маланкі. А на папялішчы ўбачылі абраз Маткі Боскай, вырашылі прынесці ў касцёл. А ранкам заўважылі, няма яе там, што не рабілі, і крыжовым шляхам ішлі, і дзяўчаты з кветкамі, а нічога. Нехта са старэйшых параіў, трэба знайсці самых злодзеяў, забойц, якія пакаяліся і паверылі. Па ўсёй краіне шукалі і знайшлі. Унеслі яны абраз у касцёл, і з той пары ён тут у алтары. Цудадзейнай моцы валодае абраз Маці Божай Валадаркі Азёр. Хворых вылечвае, самотным дапамагае, ад бяды зберагае. І ў знак павагі неслі людзі срэбныя залатыя знакі. А ў 2009 годзе каранаваны абраз папскімі каронамі, што сведчыць аб вялікам статусе санктуарыя. А пра царкву таксама можна распавесці шмат цікавага. Спачатку гэта была царква свяціцеля Мікалая, і ёсць там абраз Мікалая Цудатворцы. Абраз мае моц, і хто прыходзіць да яго з просьбай, заўсёды атрымлівае дапамогу. А яшчэ ёсць абраз Успення пры Святой Багародзіцы, вельмі старадаўні. І вернікі заўважаюць, што абраз сам аднаўляецца. Гэта ж цуд, ды і толькі. Бачыце, на склоне стаіць вялікі помнік. Усталяваны ён у гонар земскага лекара Станіслава Нарбута. Каля 40 год працаваў Нарбут лекарам на Браслаўшчыне. Карыстаўся павагай, аўтарытэтам і любоўю сярод мясцовага насельніцтва. Ураджэнец Гродзеншчыны, ён вельмі палюбіў браслаўскі, азёрны край. Часта замкавай гары любаваўся маляўнічым наваколлем. Менавіта тут яго і пахавалі пасля смерці. Імя Нарбута, неардынарнага чалавека, таленавітага, было абкружана паданнямі. Па аднаму з паданняў пад помнікам зроблены склеп з той самай цэглы, што і бальніца, якая была ўзведзена ў 1906 годзе побач з замкавай гарой. А яшчэ казалі, што ведаў лекар эліксір вечнай маладосці, але не паспеў перадаць яго людзям. І кажуць, ён і застаўся там, у склепе. Але не кожны здолее яго прачытаць. Трэба мець такое вялікае і добрае сэрца, як у самога Нарбута. Вось вы пазнаёміліся з Браславам з іншага, містычнага боку. Калі вам спадабалася, вяртайцеся. Яшчэ пагаворым. Сачыце за нашымі абнаўленнямі ў інтэрнэце. Шануйце кожнае імгненне свайго жыцця.